Вученица 9 класа Бывальківської середньої школи ім'я Кузьми Петровича Гриба Ташкова Олеся. Янка Маук Завошта. И день гэты пришел. Собрали их усих в одну кучу много-много. Тут были и старые с сивыми бородами, и молодые, и такие, как Миша, и зовсім маленечкие, на руках у мам. А женщин было еще более, и все плакали, енчили. Только Мишева мама не плакала, и на ніби нічого не чула, не бачила, не розуміла. «Мама, нас уже розстрілювати поведуть?» – спитав Міша таким тоном, ніби справа йшла об чимсь звичайному. Мама нічого не відказала, хоч і не тримала Мішу за руку, але її самої тут не було. Пішли. Навокал шерек постаті з автоматами. По дорозі зустрікаються люди, яких поки що не чапають. Вони ще попрацюють на німців, а потім, може, і їх знищать. А тепер вони з жахом глядять на процесію і думають: «Завошта?» Гэтае слово часто выкрикивали тыя, кого вели. Чуў Міша, як і мама шептала гэтае самае слово. Толькі сам Міша такого пытання не ставіў, бо яму ўсё было ясно. Гэта ж тыя самыя фашысты, з якімі ён калісьці ваяваў дома. Вядома, яны злуюць на яго і хочуць яго забіць. На то яны і фашысты. А Гітлер, дык той давно на яго вострыць зубы. Адзін Міша мог адказаць на пытанне: «Завошта?» А больш ніхто не ведаў і не мог ведаць, бо прырода такой магчымасці не прадугледзела. Падышлі да вялізнай ямы. Фашысты выстреліліся супраць іх у шарэнгу, загадалі зняць верхняе адзенне і акуратна скласці каля ног. Гэта адзенне яны пашлюць у Германію, каб насілі іхнія жанчыны і дзеці. А потым Міша заўважыў, як супраць іх шэрыя постаці наладжвалі кулямёт. Але ўсё гэта было зусім не страшна. Страшней былі жудасныя крыкі і плач. Страшней была вось гэта высокая, худая цётка з распушчанымі рыжымі валасамі у адной сарочцы. На адной руцэ у яе было маленькае дзіця, а другой рукой яна гразіла немцам і праклінала іх. А якія былі яе вочы! Раптам яна зарагатала гучна, дзіка, паказуючы белыя зубы, а потым кінула сваё дзіця ў яму. У тую ж мінуту гэтаксама засмяяўся і заспяваў нехта з другога боку. Тут Міша адчуў, як мама схапіла яго, падняла на рукі і прытуліла да сябе так, што ён больш нічога не бачыў, а толькі чуў, як стукае маміна сэрца. «Не бойся, дзіця маё», – пачуў ён ціхі голас, і яму зрабілася так цёпла, так соладка на грудзях у мамы, так захацелася заснуць. Тады яго моцна стукнула у адным месцы, потым у другім, і яны з мамай кудысьці паляцелі.